Ой, ой, ой-ой-ой-ой, добрый вечер. Ой, сегодня так спекотно. Усё, зараз знайду самый вялікі цень і залягу там на цэлы тыдзень. Мне цяпер добра, трэба астудзіцца. Ой, ой. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Вы не ведаете, что у нас подгорело? А вот у пакойчику дым нейкі. Роу, Топа, гэта ты дымом пахнешь? Прывітанне. Ой, ой, Рыся, от цябе нідзе спакою няма. Ой. Топа, ты дыміся. Тут патрэбны вогнетушитель, а то яшчэ огонь перакінецца на ўвесь наш пакойчик. Ой, што тады будзе? Ой. Нумар выратавальнікаў усе добра памятаюць? 112. Нумар выратавальнікаў. Толькі турбаваць іх не трэба. У нас усё ў парадку. Тады адкажы мне, чаму ад цябе кастром пахне? Рыся, і што ў цябе за звычка прычапіцца з пытаннямі, калі я адпачываць вырашыў? Я не прычапілася, а прыйшла цябе ратаваць. Ад цябе дым ідзе. Ой, калі хочаш ратаваць мяне, ратуй. Прынясі мне мороженага і лепш адразу 2 пачкі. Ой. Мороженага? Можа, цябе лепш вадой паліць, каб дым не ішоў? Ой, не-не-не, вадой сама аблівайся. Яшчэ сапсуеш маю прыгажосць. Я ж мішка, а не жабка. Здаецца, дым рассеяўся. Але непрыемны пах застаўся. Ой, Рыся, ну калі табе не падабаецца тут быць, прынясі мне мороженага і ідзі далей па сваіх справах. Ой. Не-не-не, Топа, пакуль я не даведаюся, чаму ад цябе ішоў дым, я нікуды не пайду. Ой, Рыся, як з табой цяжка. Са мной усё ў поўным парадку. Не веру табе. Расказвай, што з табой здарылася. Толькі не лежачы, бо гэта не вельмі ветліва. Ой-ой-ой-ой-ой. Рыся, а я не магу устаць. Топа, ды што з табой? Ну, нічога такога. Просто я вырашыў сёння пазагараць. Так. Лёг я ранкам, а сонейка так мяне прыгрэла, што я заснуў. Ой, Топачка, так просто пад сонейкам і заснуў? Яшчэ і сон убачыў. Быццам я сплю под цёплай-цёплай коўдрай на мяккай пярыне. А сонейка ўсё твой бачок і грэла. О, не тое слово. Яно пачало так прыпякаць, што я паступова пачаў ператварацца у блінчык, які падгарэў на патэльні. Топачка, гэта ж не вельмі бяспечна, ды яшчэ і балюча. Пра гэта я зразумеў ужо потым. Я ж спаў. Ой, і мне столькі сноў убачылася. І ўсе яны былі такія афрыканскія. Там і слон быў, і леў. А калі ты прачнуўся? Ау, а ўжо пад вечар, калі адчуў, што нешта гарыць. А гэта задыміўся твой бачок. Сам у такое паверыць не мог. Напэўна, мне снілася, што я гуляю па Афрыцы і раптам сустрэў вялікую паляну кактусаў. І гэтыя кактусы пачалі калоць табе бачок. Ой, яшчэ як. Ды так запякло ад болю, што я ледзь у пакойчык прыбег, хацеў адпачыць, а тут ты са сваімі роспытамі. Топа, я тебе ратаваць хацела. Я ж твою сяброўку, Рмоў. Ты лепш паглядзі, ці няма на мне дзіркі. Зараз добра пагляджу.
Дзіркі, здаецца, няма, але... Што, але? Але бачок твой сапраўды сапсаваны. Нагадвае падгарэлы блін. Ой, лепш быць блінчыкам, чым дзіравым абаранкам. Здаецца, што я не ў пакойчыку зараз ляжу, а на сапраўднай патэльні. Ой, Рыся! Хутчэй нясі мне марожанае! Чакай, прынясу. Трэба добра астудзіцца. Ой, трэба мне халодненькага. І як мага хутчэй, ой. Ой. Добрый вечер, гуделки-гляделки, мои милые. О, Надейка-чародейка, добрый вечер. Что тут подгорело? Няўжо самі нешта пяклі? Так, трэба добра праветрыць пакойчык. Ой, Надеечка, не хвалюйся. Это я подгорел. Топа, ты як? Што здарылася? Ну, хотел трошки подзагарэць, але амаль што сгорел. Ой, нават повернуться на другі бок не могу. Ой. Топачка. Ой, Топачка, табе ж да доктара трэба. Я ўжо заказаў лячэнне. Зараз Рыся прынясе мне лекі. Ой. Прывітанне, Надзейка. Топа табе расказаў пра свой сон пад сонцам. Пра сон пакуль што не, але я бачу, што справа сур'ёзная. Я вось ратую сябра. Марожанае ахалодзіць яго. Рысечка, гэта вельмі добра, што ты адгукнулася і вырашыла ратаваць сябра, але марожанае тут мала чым дапаможа. А што добра дапаможа? Трэба прыкласці да апечанага боку Топы нешта халоднае. О, мороженое. Не, ну што ты, Топачка, марожанае тут і не дапаможа. Табе трэба прыняць прахалодны душ. Ой, не-не-не, не хочу я сябе мачыць. Топачка, тады да апечанага месца трэба прыкласці намочаную тканіну. Ой. Надзейка, а што тады з марожаным рабіць? Топачка, марожанае можа пачакаць у халадзільніку. А зараз табе трэба многа піць, бо Соніка цябе высушыла. Табе надазно напітацца вадой. Значыць, марожанае я аднясу, Так. а ваду прынясу. Хвіліначку, пачакайце. Ой, буду быццам кветка, піць ваду і ажываць. А бачок твой, Топачка, прыйдзецца намазаць спецыяльнай лекавай маззю. Ой, І, Топачка, лячы бачок. ой. А цяпер, Топачка, табе прыйдзецца пабыць некалькі дзён у цяньку, пакуль твой бачок не перастане балець. Прыйдзецца пацярпець. Топачка, а калі ты вырашыш зноў пайсці загараць, табе трэба будзе намазацца сонцаахоўным крэмам, надзець панамку і ўзяць з сабой ваду абавязкова. На гэта цяпер ніколі не забудусь. Топачка, прымаць сонечныя ванны лепей з самага ранку ці пасля падвячорка. Калі ўсе гэтыя правілы выконваць, застанешся здаровым і атрымаеш толькі карысць ад сонечных ваннаў. Ой, добра. Буду памятаць, таму што я хочу заўсёды быць мішкам, а не гарэлым блінчыкам. Цудоўна. А зараз давайце паглядзім мультфільм. Ой. Папраўляйся, Топачка, калі ласка. Вылечу бачок і будзем разам частавацца марожаным. А зараз мыем тварыкі, чысцім зубкі ды адпраўляемся ў ложачкі на мяккія падушачкі. Ой, цікавых сноў, дзяўчынкі і хлопчыкі. Дабранач, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Ой. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие
тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай,